Вітаю вас, гэта Магілёўшчына гістарычная. В першую чаргу я хочу павіншаваць аднаго з пераможцаў, чалавека, якого зовут Роман, ён з горада Мінска. Ён ужо атрымаў свой прыз, кнігу вось такую «Вопыт паспяховасці», крок за кроком, з аўтографамі усіх амаль што аўтараў і паштоўку. І сёння у нас зноўку будзе віктарына з такім самым падарункам, паштоўка і кніга «Вопыт паспяховасці» з аўтографамі аўтараў. Працягваем ваши каментарі пад мінулым ролікам. Уладзімір Руды спытаў, якім чынам у ахоўным месцы на гістарычным замчышчы ў Магілёве узнікла цяперашняя царква, якой там ніколі не існавала. Ну, пачнем з таго, што здагадкі, што там магла быць царква, в прынцыпе, даволі даўняя. Такой царквы, канешне ж, там не было, ніколі не існавала, тут вы правы. Якім чынам яна там узнікла? Праз парушэнне ахоўнага заканадаўства. Гэта неабходна прямо сказаць, потому что таких парушэнняў было вельмі шмат. Падзеі гэтыя адбываліся у сярэдзіне 2000-х, ну, то бок там 2004-2006, дзе-то ў гэтым прамежкі, наколькі я памятаю. У часы, калі старшынёй гарвыканкама быў Віктор Іванович Шорыкаў, у гэты час спаборнічалі два праекта на будаўніцтва на тэрыторыі замкавай гары. Першы праект сабой уяўляў рэканструкцыю замкавых абарончых збудаванняў з брамай. Частка гэтай сцяны замкавай павінна была ператварацца паступова ў рэстаран. Другі праект прадугледжваў царкву, але меншую па памерах, чым тую, которая стаіць зараз. Тыя, хто быў за пабудову царквы, былі катэгарычна супраць рэстарана побач з царквой. Па гэтаму выніку іх уплыву праект з рэстаранам быў адменены, закрыты, а вось праект з царквой быў рэалізаваны, прычым рэалізаваны, зноў жа паўтару, з парушэннямі. Справа ў тым, што па заканадаўстве неабходна праводзіць археалагічныя работы на тым месцы, дзе, значыць, будуецца аб'ект, калі раптам ён знаходзіцца ў ахоўнай зоне. Такія археалагічныя работы былі праведзеныя, але яны былі праведзены ў адпаведнасці са старым праектам пабудовы царквы, паводле которага яна была меншая па памерах. Калі рылі катлаван, то выкапалі яшчэ і частку культурнага слоя, который не быў даследаваны археолагамі. Гэта першае правапарушэнне. Другое парушэнне, которое адбылося, вы можете яго зараз бачыць на замкавай гары, гэта яшчэ два будынкі. Будынак свячной лаўкі і нейкі такі драўляны храм. Вось яны пабудаваныя без дазволу. Так, наступнае пытанне задаў Михаил Палітыка, па якіх таварах ведалі ВКЛ за мяжой. Ну, зразумела, што існуе такая звычайная лінейка экспартных тавараў, пра которые ведаюць навукоўцы. Гэта скураныя вырабы, гэта мёд, гэта воск, гэта яшчэ шчацінне. Таксама, безумоўна, ВКЛ у гэты час актыўна пастаўляе збожжа у краіны Заходняй Еўропы, пра гэта раней уже казаў у роликах. У краінах Заходняй Еўропы зараз такі попыт высокі, а ВКЛ у гэты час актыўна развівае сваю аграрную гаспадарку. І вось гэта было ледзь не асноўнай крыніцай доходаў ВКЛ у гэты час. Ну і ёсць яшчэ такі экзатычны пункт у экспарце ВКЛ Польшчы, Рэчы Паспалітай. Прыблізна ў гэты час, я не сарыентую канкрэтна там у якія гады, але вось у часы існавання Рэчы Паспалітай вельмі папулярнымі у Заходняй Еўропе былі коні, якія, вось тут гадаваліся. У ВКЛ у горадзе Міры нават функцыянаваў спецыялізаваны кірмаш, які праводзіўся адзін раз на год, на которым прадстаўлялі 1000 коней на продаж. Ёсць інфармацыя, што нават у нейкі момант Рэч Паспалітая забараніла экспартаваць коней за мяжу, дзеля таго, каб гэта не ўзмацніла конніцы дзяржаў сапернікаў і дзеля таго, каб гэта не паслабіла ўласную конніцу. Дзіма Кузнец задаў пытанне, праглядзеўшы шмат мапаў ВКЛ, я зразумеў, што на іх знаходзяцца ў асноўным гарады, вёскі знайсці практычна немагчыма. Гэта абсалютна нармальная з'ява, потому што на маленькай па памерах мапе мала што памяшчаецца, а вялікія па памеру мапы друкаваць было тады немагчыма, настолькі вяліка, каб нават вёскі памясціліся. Ну і дакладна ж такіх падрабязных картаў яшчэ магчыма не існавала. Гэта ўсё потым. Знайсці мапу Міколы Волкова у мяне не атрымалася. Для того, каб знайсці мапы Міколы Волкова, трэба падпісацца на яго Facebook. Ён пастаянна публікуе ў сябе тыя працы, над которымі ён зараз актуальна працуе, уласна кажучы. Гэта ўсё па вашых пытаннях. Ідзем далей па лекцыі. Мы спыніліся прыблізна на 1526 годзе.
У 1527 годзе 20 верасня адбудзецца адна вельмі важная для гісторыі дынастыі Ягеллонаў падзея. У гэты дзень каралева Бона Сфорца разам з Жыгімонтам I адправілася на паляванне у пушчу, якая знаходзілася непадалёку ад Кракава, каля гарадка Непаломіце. Сюды на гэта каралеўскае паляванне адмыслова з Вялікага княства Літоўскага быў прывезены вялікі і прыгожы, як пісалі сучаснікі і відавочцы гэтых падзеяў, мядзведзь. Гэтага мядзведзя везлі доўгай дарогай. Адпаведна, ён там стаміўся і спалохаўся. Калі пахолкі, гэта слугі, паднялі вечка над куфрам, у якім прывезлі гэтага медведзя, на яго накінуліся сабакі. Сяляне, узброеныя дзідамі, акружылі гэтую сцэну палявання для того, каб стрымліваць гэтага мядзведзя. Сабакі пачалі яго грызці. Першапачаткова спалоханы гэты мядзведзь, як пісалі відавочцы, сучаснікі, быў нейкі непад'ёмны ад вось гэтага спалоху, але потым ён разарваў першую сабаку, пачуў смак крыві і стаў проста трушыць усіх астатніх сабак, якія на яго нападалі, стаў забіваць сялян. Сяляне дрогнули, сяляне сталі адступаць, прыдворныя таксама сталі адступаць, мядзведзь ужо забіваў ужо і людзей, пачалася паніка. Бона Сфорца, якая сачыла за гэтымі ўсімі падзеямі, села на коня. Мядзведзь рушыў у яе бок. Бона Сфорца стала уцякаць на коні ад мядзведзя. Конь спатыкнуўся аб камень і упаў разам з наездніцай, разам з Бонай Сфорцай на яе. Яна страціла дзіця. Справа ў тым, што яна ў гэты момант, у час палявання, была ўжо на 5-м месяцы цяжарнасці. Нарадзіўся хлопчык і не выжыў, ён літаральна ледзь не адзін дзень пражыў усяго. Яна паспела даць яму імя Альбрэхт, і гэта быў другі сын іх з Жыгімонтам. Адпаведна, цяпер уся дынастыя залежала ад таго, ці выжыве, ці будзе дзетным іх старэйшы сын Жыгімонт Аўгуст, который потым будзе каралём Жыгімонтам II Аўгустам. Бона Сфорца так і не змагла больш мець дзяцей пасля гэтага выпадку. Калісьці разгалінаваная, вельмі шматлюдная дынастыя Ягеллонаў зараз сканцэнтравалася ўсяго ў адным нашчадку мужчынскага роду. Гэта будзе той самы Жыгімонт Аўгуст, і забяжым наперадзе, ён і будзе апошнім прадстаўніком дынастыі Ягеллонаў. На гэты момант, на час, про які мы расказваем, Жыгімонту 7 гадоў, яго выхоўваюць італьянцы, італьянскія жанчыны, якія пры Боне Сфорцы аказаліся пры двары. Яго выхоўваюць таксама італьянскія мужчыны, пра якіх сучаснікі пісалі, што яны баяліся жанчын. У цэлым, пра двор тады даволі былі скептычныя водгукі ад сучаснікаў, і многія гісторыкі потым з гэтым звязвалі такую нейкую дабрадушнасць Жыгімонта Аўгуста, якога называлі каралём, который не любіць альбо баіцца войнаў. У той час, калі войны трэба было абавязкова весці. Сойм ВКЛ прысягнуў Жыгімонту Аўгусту ў 1522 годзе у тым, што абярэ яго вялікім князем, як толькі памрэ Жыгімонт I стары. Але гэтага было мала. Таксама яму прысягнуў і сойм кароны польскай, але гэтага было мала з Боне Сфорца, і яна дамаглася таго, каб польскі сойм абраў Жыгімонта Аўгуста каралём яшчэ пры жыцці свайго бацькі. Адбудзецца незвычайная сітуацыя ў гісторыі дынастыі, у гісторыі манархіі, калі будзе каранаваны новы кароль пры жыцці яшчэ старога караля. Адбудзецца такое двухкаралеўе ў каралевстве польскім, і два вялікія князі будуць у Вялікім княстве літоўскім. З гэтага моманту Жыгімонт I атрымае мінушку стары, паколькі пры ім ужо быў новы кароль і князь. Вялікі князь і кароль Жыгімонт Аўгуст неўзабаве сам стане каралём, але пазней, канечне ж, пра гэта. Што да Боны Сфорца, яна зараз так крыху сканцэнтравала ў сваіх руках шмат улады і Вялікім княстве літоўскім, і ў кароне польскай. Гэта было звязана шмат у чым з тым, што ў гэты момант і ў гэты час Жыгімонт I пачынае часта
часта і моцна хварэць. У прыватнасці, у 1528 годзе нават па еўрапейскіх дварах прайшла пагалоска, што Жыгімонт наогул ужо памёр. Прыйшлося двару Жыгімонта выслаць лісты спецыяльныя па ўсёй Еўропе і пераконваць, што не, Жыгімонт яшчэ жывы, не хвалюйцеся. Дык вось, Бона Сфорца ў гэты час канцэнтруе ў сваіх руках даволі шмат улады, і яна наогул, в прынцыпе, была вельмі актыўным чалавекам, наватарам і чалавекам, у прынцыпе, разнастайным, потым, магчыма, яшчэ пагаворам пра яе захапленне гэтага часу. Але для нас што цікава? Але што для нас цікава? У гэты час яна пачынае прымяняць наватарскія метады землекарыстання на сваіх уладаннях у Вялікім княстве Літоўскім, і гэтыя новыя практыкі потым будуць распаўсюджаныя на ўсю дзяржаву. Дык вось, яе навацыі, некаторыя з іх, яна у Вялікім княстве Літоўскім пачынае канцэнтраваць усё больш земляў у адным месцы. То бок, калі раней у дзяржаве каралеўскія землі, уладанні каралевы былі раскіданыя па ўсёй дзяржаве, то цяпер яна імкнецца неяк так абмяняцца з іншымі землеўладальнікамі тэрыторыямі, каб сканцэнтраваць нейкім адным участкам свае ўласныя уладанні. А яна іх пашырае, яна іх павялічвае, яна іх выкупае, яна іх мяняе. Яна імкнецца іх захапіць, напрыклад, у Альбрэхта Гаштольда, пра которого мы яшчэ сёння пагаворым. І яна арганізуе рэарганізацыю свайго землекарыстання, сваіх зямельных уладанняў. Дагэтуль зямельныя участкі, якія выдзяляліся канкрэтным гаспадаркам, грамадам, сялянам, яны выдзяляліся, як бы мы зараз сказалі, на глазок. Гэта значыць, што давалася земля, пра которую так вот казалі, што прыблізна столькі яна павінна даваць збожжа, значыць, вы ад гэтага збожжа такі-то процент павінны аддаваць нам, феадалам. А колькі рэальна гэтая земля дае збожжа, ніхто не кантраляваў. Бона Сфорца, і адпаведна ніхто не кантраляваў, які канкрэтны участак, вялікі гэты участак, ці супастаўляльны гэты участак па велічыні з тым, што даюць у якасці вось гэтай даніны астатнія землекарыстальнікі. Гэта, як было, не урэгулявана. Бона Сфорца дзеляць усю зямлю на валокі. Валока гэта, у тагачасных памерах 30 моргаў, а калі б у сучасных мерках, то гэта 21 гектар, прыблізна 21 гектар. 21 гектар гэта 2100 сотак, альбо гэта участак, памеры якога, калі гэта квадрат, напрыклад, 450 прыблізна на 450 метраў. Каб уявіць сабе гэты участак, напрыклад, у горадзе Магілёве, берыце вось такія параметры. Вуліца Першамайская гэта адзін бок, вуліца Камсамольская каля драмтэатра гэта другі бок, вуліца Піянерская гэта трэці бок, і чацвёрты бок, які вось акрэслівае участак памерам у адну валоку, гэта вуліца Лепешынскага з кінотэатрам Радзіма. Вось гэты участак, гэта ёсць валока, самы цэнтр горада Магілёва. Гэтая валока, яна дзялілася на 3 палі па 10 моргаў кожны, і выкарыстоўвалася тут трохпольная сістэма, калі адно поле на яравыя, адно на азімае, адно пад парам. Пад парам гэта не значыць, што яно проста адпачывала, яго распахивалі для того, каб зручна было ў наступным годзе сюды пераносіць яравы альбо азімы. І да валокі землекарыстальніку яшчэ дадаткова давалася некалькі моргаў, некалькі адзінак такіх тэрытарыяльных пад сядзібу і некалькі моргаў пад агарод. Пры гэтым сенажаці, там заліўныя лугі, там пасекі, сады, яны ўсе былі грамадскай уласнасцю, і імі грамада карысталася сумесна. Валочная сістэма у ВКЛ прымяняецца ў першую чаргу на тэрыторыях, якія належалі асабіста Боне Сфорцы, а потым гэтая сістэма будзе ўжо пры каралі Жыгімонце Аўгусце паслядоўна распаўсюджвацца на астатнія ўладанні ў Вялікім княстве Літоўскім, але нераўнамерна. Будзе ісці гэты працэс на Магілёўшчыне, на тэрыторыі Падняпроўя і Падзвін'я. Застануцца на доўгі час яшчэ старыя формы землекарыстання, калі земля дзелілася на службы. Пра гэта я раней уже расказваў. Вернемся таксама да ВКЛ. Вось у якім ракурсе. Зараз у тыя часы, пра которые мы гаворым, адбываецца эпахальная падзея ў гісторыі права, сусветнага, в прынцыпе, права, еўрапейскага права. У ВКЛ прымаецца статут, першы статут ВКЛ. 1529 год. Камісію, якая прымала статут ВКЛ, узначальваў Альбрэхт Гаштольд. Гэта быў самы буйны магнат свайго часу, вось гэтага часу у Вялікім княстве
княстве літоўскім. І вось гэтыя часы 1520-1530 гады гэта часы яго найвялікшага уплыву, як самы буйны магнат ВКЛ, ён выстаўляў у войска ВКЛ 466 вершнікаў. А віктарына, якая сёння у нас адбудзецца, яна звязаная з уладаннямі Альбрэхта Гаштольда. Адкажыце мне, калі ласка, які сучасны райцэнтр у Магілёўскай вобласці належаў асабіста Альбрэхту Гаштольду ў гэтыя часы. Так, ну вернемся до статута. У статуце, у першым статуце ВКЛ свое далейшее развіццё атрымалі нормы рускага права, положенні судебніка 1468 года Казіміра Ягеллончыка. І таксама у статут увайшлі тыя судовыя практыкі, якія ўжо былі напрацаваныя самой юрыдычнай сістэмай ВКЛ. Гэта была уласная ВКЛаўская сістэма кадыфікацыі права, которая не абапіралася на адначасовыя лацінскія узоры. Па сутнасці, аўтары статута ВКЛ з нуля напісалі ўсю гэтую сістэму права, увялі у статут новыя юрыдычныя палажэнні, которые сталі навінкамі у кантэксце складання, у прынцыпе, норм права. Сярод важнейшых палажэнняў статута былі такія палажэнні, як абвяшчэнне дзяржаўнага суверэнітэта, абавязак караля не надаваць зямельныя ўладанні і дзяржаўныя пасады не выхадцам, не жыхарам самого Великага княства Літоўскага, многія іншыя, про которые, я думаю, што мы яшчэ будзем гаварыць. Статут першы захаваўся толькі ў рукапісных экземплярах, ён не быў надрукаваны, што дзіўна, потому што лічыцца, што адным са складальнікаў статута, першага статута, быў Францыск Скарына. Гэта 1529 год, а Скарына ў гэты час ужо не друкуе кнігі. Апошнюю сваю кнігу ён надрукаваў у Вільні ў 1525 годзе, гэта была кніга «Апостол», з чым звязана заканчэнне яго друкарскай дзейнасці. Верагодна, гэта было звязана з тым, што ён паступова губляе сацыяльную базу мецэнатаў, якія падтрымлівалі яго друкарскую дзейнасць. Адным з такіх мецэнатаў быў Юрый Адвернік, які памірае прыблізна вось у часы, калі друкаваўся «Апостол». Францыск Скарына возьме сабе ў жонкі удаву Юрыя Адверніка. Яна, правда, недоўга пражыве з ім, прыблізна ў 1530 годзе лічыцца, што яна верагодна памерла падчас пажара, які адбыўся ў Вільні і спаліў летняй трэцюю частку ўсяго горада. У 1525 годзе адбываецца некая таямнічая загадкавая гісторыя, звязаная з тым, што нейкі доктар Францыск, не сказано, што Францыск Скарына, толькі проста доктар Францыск, пабываў у Віттенберге, пазнаёміўся з Марцінам Лютэрам і склаў для Марціна Лютера смяротную небяспеку нейкім чынам, настолькі сур'ёзную, што Лютер вымушаны быў уцячы з Віттенберга. Ці быў гэты доктар Францыскам Скарынай? Шмат што на гэта указвае, не так ужо і шмат тады было дактароў францыскаў, але ўсё ж такі няма канчатковых доказаў, што гэта быў менавіта Скарына, магчыма, што гэта быў нейкі яго цёзка. Для таго, каб сцвярджаць адназначна, што гэта быў Скарына, вось чалавек, который так паўплываў на Марціна Лютера і складаў для яго такую сур'ёзную пагрозу, доказам стануць дакументы з горада Віттенберга, што сапраўды там рэгіструецца Скарына ў гэты час. Таксама у 1520-х, у канцы 1520-х гадоў Францыск Скарына пабываў у Маскве. Ён спрабаваў прадаць там свае кнігі. Аднак масквічы заўважылі, што Францыск Скарына гэта чалавек лацінскага абрада. Кнігі ён надрукаваў на землях лацінскага абрада, на землях, дзе, пануе лацінскі абрад, а значыць, гэтыя кнігі ім не падыходзяць. Да таго ж яны былі напалоханыя ерасямі, которые недавно прагрымелі ў іх дзяржаве, гэта Наўгародска-Пскоўская ерась альбо ерасі. Кнігі Францыска Скарыны былі спаленыя. Пад уплывам вось такіх няўдач, катастроф, асабістых жыццёвых трагедый Францыск Скарына пераязджае ў Кёнігсберг у 1529-30 годах прыблізна, а затым наогул перабіраецца ў Прагу. Верагодна, што са сваім сынам. Што адбываецца ў гэты самы час на Магілёўшчыне?
У 1522-1525 годах адбываецца складванне горада Глузка на тым месцы, дзе ён знаходзіцца зараз. Да гэтага часу быў стары Глузк, ён размяшчаўся крыху ў іншым месцы, а там, дзе знаходзіцца зараз Глузк, там была вёска Дубровіцы. Яе ўласнікам стаў Сямён Юр'евіч Гальшанскі. Гэта быў апошні прадстаўнік рода князёў гальшанскіх. Князі гальшанскія, яны свой род цягнулі аж ад легендарнага Палемона, а іх гербам з'яўляўся вось такі вось герб Гіпацэнтаўр альбо Кітаўрус. Дык вось, Сямён Юр'евіч Гальшанскі пераносіць цэнтр сваёй воласці са старога Глузка вось на гэтае месца, дзе зараз, значыць, ужо знаходзіцца Глузк, і дамагаецца ў 1525 годзе права праводзіць штогадовы кірмаш у Глузку. У 1523 годзе Мсціслаўская воласць выплаціла 1200 злотых для найму 600 драбаў, якія складуць Мсціслаўскі гарнізон. І таксама у гэты час, у 1527 годзе, Мсціслаўскае княства перастае існаваць. Князь Мсціслаўскі Міхаіл Заслаўскі альбо Жаслаўскі, часам яго таксама можна сустрэць і як князь Мсціслаўскі. Ён быў без нашчадкаў, яго не было дзяцей. Ён прызнае сваім прыёмным сынам Жыгімонта Аўгуста і яму перадае сваё княства ў спадчыну. Жыгімонт Аўгуст дазволіў Міхаілу Жаслаўскаму дажыць свае дні ў Мсціславе ў якасці ўласніка, і таксама Жыгімонт Аўгуст перадае Міхаілу Заслаўскаму ва ўладанне мястэчка Радамлю. Ну і таксама ў 1520-е гады, у канцы 1520-х гадоў, замкі Магілёўшчыны, Прапойск, Радамля, Мсціслаў, Магілёў, верагодна, паступова напаўняюцца артылерыяй. Сюды прамымі пастаўкамі з Вільні паступаюць гарматы. Ну і таксама мы ведаем, што вось у гэтыя часы, у 1520-е гады, у Прапойску функцыянаваў воінскі гарнізон, які складаўся з 10 альбо 20 казакаў. Ну вось такія навіны ў нас на гэты час. Будьце з намі, задавайце свае пытанні. Усяго вам добрага, да пабачэння.